Вітаю, шановныя! Вы на канале, дзе, нягледзячы ні на што, працягваецца распрацоўка адукацыйнага курса «Ваенная гісторыя беларускага народа». І з вами Віталь Чырвінскі. Шчыра дзякую усім добрым людзям, якія словам і справай падтрымліваюць гэты праект і заклікаюць тых, хто яшчэ не далучыўся да нас, неадкладна гэта зрабіць. Калі ласка, падпісвайцеся, далучайцеся самі і далучайце сваіх сяброў і знаёмых дзеля будучыні Беларусі. Мінулым разам мы пазнаёміліся з найцікавейшай асобай нашай ваеннай гісторыі гетманам вялікім літоўскім Рыгорам Хаткевічам. Нагадаю назву роліка да той лекцыі размовы. Герой Улы, аўтар першых воінскіх статутаў. Пра нашы першыя воінскія статуты мы ўжо згадвалі. Прыйшла чарга разабрацца, што гэта за такая Ула, героем якой стаў Рыгор Хаткевіч. Тэма сённяшняй лекцыі размовы – бітва на Улі 1564 года. Трыумф нашых продкаў, якія здолелі здабыць перамогу ў бітве з грозным і моцным праціўнікам. Пачынаем з тэста апытанкі. Для тых, хто хоча стаць свядомым беларусам. Увага, пытанне. У якім сярэднявечным паэтычным творы узгадывалася Ульская бітва 1564 года? А. Песня пра зубра. Б. Радзівіліяда. С. Пруская вайна. Д. Гутарка аднаго паляка з маскавітам. Абралі свой варыянт? Цудоўна. А правільна ці не, даведаецеся напрыканцы гэтай лекцыі размовы. Бітва на Уле паміж войскамі Вялікага княства Літоўскага і Маскоўскай дзяржавы адбылася 26 студзеня 1564 года падчас інфлянскай вайны. Нагадаю, што гэта вайна, якую ў расійскай гістарыяграфіі называюць Лівонскай вайной, была развязана правадыром Маскоўскай дзяржавы Іванам IV Грозным за інфлянты, Лівонію, тэрыторыю сучасных Латвіі і Эстоніі. Па факту, у студзені 1558 года маскоўскае войска ўварвалася на тэрыторыю інфлянтаў, што і зафіксавана ў гісторыі як афіцыйны пачатак вайны. Гэта дае ўсе падставы назваць у гэтай вайне маскоўскую дзяржаву агрэсарам. ВКЛ са свайго боку тут выглядае як абаронца інфлянцаў. Адгукнуўшыся на заклік аб дапамозе, Вялікае княства Літоўскае ўзяло інфлянты пад свой пратэктарат і тым самым было вымушана ўвязацца ў вайну з Масквой. І нас не спыніла нават такая акалічнасць, што сусед, якога мы кінуліся бараніць, некалі быў нашым непрымірымым ворагам у выглядзе лівонскіх крыжакоў. Такія вось зігзагі гісторыі. Але не ўсё тут так адназначна. Спярша паспрабуем разабрацца ў прычынах, якія прывялі да пачатку інфлянскай вайны. Тут шмат што завязана на барацьбе ВКЛ, Швецыі, Даніі і Маскоўскай дзяржавы за кантроль над стратэгічна важнай тэрыторыяй. Прычым значным штуршком да агрэсіўных дзеянняў гэтых краін стала слабасць суседа. Некалі магутная дзяржава трапіла ў сур'ёзны зацяжны унутрапалітычны крызіс. Палітычная ўлада раздроблена. Краіна ўяўляе кангламерат, канфедэрацыю з 5 духоўных дзяржаўных утварэнняў. Да таго ж самастойнае кіраванне маюць і гарады Рыга, Рэвель, Нарва. Але нягледзячы на раздробленасць, дзяржава пакуль досыць багатая і сытая. Толькі вось армія малая, у лепшым выпадку каля 10 000 ваяроў для палявой бітвы, а так кожны ў сваім замку. Я ўжо адзначыў, што для суседніх краін інфлянты выглядалі як ласы кавалак пірага. А тут такая акалічнасць, зусім саслабелі, можна скарыстацца. І адным з першых, хто звярнуў сваю увагу на гэта, быў Жыгімонт Аўгуст, кароль польскі, вялікі князь літоўскі. За год да пачатку інфлянскай вайны у ВКЛ адбыўся сур'ёзны ваенны канфлікт з інфлянскім ордэнам, які скончыўся падпісаннем пагаднення на карысць Жыгімонта Аўгуста. Зразумела, што інфлянты ад гэтага мацней не сталі. Але, напэўна, меркавалі, што тым усё і скончыцца. Не. Сусед на ўсходзе не даў расслабіцца. Дарэчы, жаданне Івана Грознага выйсці да Балтыйскага мора стала адной з галоўных прычын развязвання паўнамаштабнай вайны. Ёсць прычына, трэба шукаць зачэпку. Доўга чакаць не прыйшлося.
Міжнародныя перамовы, якія адбыліся паміж маскоўскай дзяржавай і інфлянскім ордэнам, нагадалі мне сустрэчу ў падваротні хулігана з батанікам. «Эй ты, акулярык, памятаеш, 100 год назад абяцаў плаціць юрыўскую даніну? Так, табе 10 хвілін сабраць грошы, зразумеў? А потым за кожны год асобную суму. За што? За крыўду, нанесеную пскоўскім пацанам». Выбачайце за блатны жаргон, але прыкладна так і было. Батанік адмовіўся вяртаць тое, што не браў, а хуліган вырашыў не проста грошы выцягнуць, але і кватэру батаніка адціснуць. У выніку на землі інфлянтаў рушыць войска Івана Грознага. Дарэчы, спачатку яно дзейнічае як звычайны рэкецір. Усяляк застрашвае, выбіваючы згоду на даніну. Наганяе на мясцовае насельніцтва сапраўдны жах. Вось такімі жудаснымі ілюстрацыямі падмацоўваліся паведамленні пра тыя падзеі ў тагачасных газетах, лятучых лістках. А потым маскоўцы ўвайшлі ў смак, адчулі бездапаможнасць праціўніка і пачалі захопліваць інфлянскія гарады і замкі. Што адбываецца далей? Жнівень 1562 года. У Вільню з просьбай аб дапамозе прыязджае новы магістр інфлянскага ордэна Готхард фон Кетлер. Заключана дамова, паводле якой тэрыторыя ордэна пераходзіць пад пратэктарат Жыгімонта Аўгуста. Ліцвіны абавязваюцца абараняць інфлянты ад акупантаў і абяцаюць аддабраць захопленыя маскоўцамі землі. А за гэта яны атрымліваюць пад заклад паўднёва-ўсходнюю частку інфлянтаў з замкамі. Пазней на падобных умовах дамову з ВКЛ падпіша і рыжскі арцыбіскуп. Як мы бачым, альтруізму з боку ВКЛ ніякага не было. Чыстая геапалітыка. Тут на першае месца выходзілі стратэгічна абарончыя меркаванні і гандлёва-эканамічныя інтарэсы нашай дзяржавы. Валоданне інфлянтамі для ВКЛ – гэта і стварэнне шырокага плацдарма, як для абароны, так і для наступлення супраць маскоўскай дзяржавы. А выхад да Балтыйскага мора? А магчымасць шляхце атрымаць новыя землеўладанні ў інфлянтах? Усё гэта мела вельмі прывабныя перспектывы. Тут яшчэ і палітычная эліта Польшчы падштурхоўвала ВКЛ да вайны, бачыла свой інтарэс. Што робіць Жыгімонт Аўгуст? Дасылае Івану IV грамату з прапановай вывесці войскі і не ваяваць больш супраць інфлянтаў, не парушаючы тым самым перамір'е з ВКЛ. Куды там? Вайну ўжо было не спыніць. Сама інфлянская, яна ж лівонская вайна цягнулася чвэрць стагоддзя, але перыядычна баявыя дзеянні перапыняліся часовымі перамір'ямі. Гісторыкі падзялілі гэту вайну на два этапы. Але гэта проста лічбы, якімі акрэсліваюцца перыяды паміж тымі ці іншымі падзеямі. Нас тут у першую чаргу цікавіць ваеннае супрацьстаянне паміж Масквой і Вільняй на першым этапе інфлянскай вайны. Я ўжо казаў, што ініцыятарам вайны стаў Іван Грозны. Менавіта ён адказны за тую ваенную стратэгію, якой прытрымлівалася маскоўская дзяржава ў другой палове 16 стагоддзя ў адносінах да суседніх краін. Іван Грозны. Гучыць ваяўніча і ўзнёсла. У шматлікіх працах сучасных беларускіх гісторыкаў і публіцыстаў гэтага дзяржаўнага дзеяча называюць Іванам Жахлівым. А як правільна? Давайте разбяромся. Грозным маскоўскага правадара пры жыцці ніхто ніколі не называў. Ён быў Іванам Васильевичем, князем, вялікім маскоўскім, царом рускім, з вялікім шлейфам розных рэгалій. Але не Грозным. І лічбу 4 Іван IV Васильевич гісторыкі прыпісалі яму значна пазней. Адкуль тады Грозны? Тут існуюць некалькі версій. Адна з іх, што пры нараджэнні Івана грымела навальніца, на рускай мове «гроза». Прайшоў час, і пра гэта раптам успомнілі. Ад гразы і Грозны. Па іншай версіі, мянушка Грозны прычапілася дзякуючы народным казкам, былінам і прыдумкам летапісцаў, каб падкрэсліць цвёрды характар свайго монарха. Але ўсё прасцей. Грозным Васіля Івановича зрабіў расійскі гісторык Васіль Татішча ў сваёй знакамітай працы пра гісторыю Расіі. Прыгожа атрымалася. Але больш гістарычна праўдзівым і апраўданым тут выглядала б мянушка Жахлівы, што перакладаецца на рускую мову як «ужасны». Менавіта такім неафіцыйным прыметнікам характарызавалі Івана Васильевича яго сучаснікі. Неафіцыйна, але заслужана.
Я не хочу смакаваць падрабязнасці злачынстваў гэтай асобы. Тады роліку прыйдзецца даваць абмежаванне 18+. Адно я скажу, што гэта быў адзін з самых крывавых дэспатаў у гісторыі. І на той час гэта быў наш праціўнік. Хітры, жорсткі, амбіцыйны, псіхічна хворы. Не шкадаваў ні чужых, ні сваіх. Да такіх гістарычных персанажаў у мяне толькі пагарда і агіда. Іван жахлівы гучыць вельмі трапна. Але я распрацоўваю адукацыйны курс ваеннай гісторыі беларускага народа і мушу карыстацца тэрмінамі, прынятымі ў беларускіх энцыклапедычных выданнях, якія дыктуюць правілы. Я чалавек ваенны, падпарадкоўваюся. У беларускіх энцыклапедыях маскоўскага правадара Івана Васильевича называюць Грозным. Таму і я буду карыстацца гэтым прыметнікам. Што, пазнаёміліся з імем галоўнакамандуючага варожымі войскамі падчас інфлянскай вайны? Па логіцы мусім успомніць і пра нашага галоўнакамандуючага, якім на працягу першага этапа інфлянскай вайны быў кароль польскі, вялікі князь літоўскі Жыгімон II Аўгуст. Не, грозным ён не быў, можа і на жаль, але падначаленых не катаваў і не забіваў, уласнаручна. Паводзіў сябе як звычайны заходнееўрапейскі манарх. Свае адносіны да Івана Грознага, які жахлівы, я выказаў. Жыгімон II Аўгуст асабіста для мяне захаплення таксама не выклікае. Менавіта ён прыняў галоўны ўдзел пры стварэнні Рэчы Паспалітай, а гэта значыць, абмежаваў суверэнітэт ВКЛ. Але сёння наша тэма больш вузкая. Бітва на Уле. Пра яе і працягваем разважаць. Перадумовы бітвы на Уле палягалі ў падзеях 1562-1563 гадоў, калі паміж ВКЛ і маскоўскай дзяржавай баявыя дзеянні прынялі форму паўнамаштабнай вайны. Дарэчы, у расійскай гістарыяграфіі гэту вайну акрэслілі асобна, назваўшы яе руска-літоўскай вайной 1561-1570 гадоў. Атрымалася такая матрошка, лакальная вайна ўнутры вайны вялікай. Няхай так. Калі працягваць нумарацыю нашых памежных войнаў з усходнім суседам, то атрымліваецца ўжо 6-я маскоўска-літоўская вайна. У лютым 1563 года маскавітам удалося захапіць Полацк, адзін з найважнейшых гарадоў усходняй Беларусі. Гэта адразу перакуліла баланс сіл у інфлянскай вайне на карысць праціўніка і аддало яму стратэгічную ініцыятыву. Дарэчы, пра захоп Полацка войскамі Івана Грознага і далейшую акупацыйную палітыку маскоўскіх уладаў раскажу наступным разам. Там не ўсё так проста. Цікавая акалічнасць. Страта Полацка прывяла да моцнага патрыятычнага ўздыму сярод шляхты, якая, як мы памятаем, апошнім часам не гарэла жаданнем ваяваць. Гэтым разам сітуацыя змянілася. Для кіроўнай эліты і ўсяго шляхецкага грамадства Вялікага княства Літоўскага пераход Полацка пад чужую ўладу стаў шокам і штуршком да рашучых дзеянняў. Чэрвень-ліпень 1563 года. На Віленскім соме прыняты важныя пастановы ў справе арганізацыі войска і яго забеспячэння рэсурсамі. Але патрэбны час. З Масквой заключана часовае замірэнне да снежня 1563 года. Апетыт маскоўскай дзяржавы ўзрастае. Іван Грозны не хоча чакаць, ён прагне большага і рыхтуе буйную ваенную кампанію. Каб замацаваць свой ваенны трыумф, Масква мяркуе паўтарыць леташні поспех, здзейсніўшы маланкавы напад на нашы землі у маласпрыяльны для вайны зімовы час. У ВКЛ аб'яўлена аб зборы паспалітага рушэння ў Крэва. Збор пераносіцца тройчы. Апошняя дата 21 лістапада 1563 года. Тым часам ліцвінскія ротмістры атрымліваюць спецыяльныя дакументы на вярбоўку жаўнераў, якія называюцца лістамі прыпаведнымі. Агітацыя у наёмныя роты ідзе на плошчах, у храмах, іншых людных месцах. Мужчын заклікаюць запісвацца на дзяржаўную службу. На конях і пеша, яко хто усхочет і з бронямі, каковую хто меці может і з чым умее. Нарэшце войска ў лагеры пад Крэва сабранае і гатовае да пахода. Разглядзім падзеі, якія адбываліся напярэдадні Ульскай бітвы. Праціўнік прымае рашэнне стварыць буйную вайсковую групоўку, якая мусіць агнём і мечам прайсці па цэнтральных землях Вялікага княства Літоўскага.
23 студзеня 1564 года. З Полацка выцягваецца вялізны абоз маскоўскага войска на чале з ваяводам Пятром Шуйскім. У гэты самы час з Вязьмы праз Смаленск пачынае рух вялікі корпус пад камандаваннем князёў Васілія Пятра Сярэбраных Аваленскіх і татарскіх царэвічаў і Бака і Кайбулы. Абедзве групоўкі кіруюцца ў бок Оршы, дзе ў раёне Барані яны плануюць злучыцца, а пасля рушыць у бок Менска і Наваградка. А от Оршы ідці к Менску і к Новугорадку, к літовскаму ваеваці. Адна з асноўных мэтаў спусташэння тэрыторыі, рабавання і вывядзення ў палон мясцовага насельніцтва. Захопу нашых фартэцый і акупацыі новай тэрыторыі праціўнік не плануе. Пакуль не плануе. Тактыка простая. Ідці через панства каралевскай міласці, чынячы плены шкоду. На час марша кожная з гэтых груповак складаецца з 3 палкоў: перадавога, вялікага і старажавога. Пасля аб'яднання яны маюць задачу перагрупавацца ў 5 палкоў. Гэта звычайны на той час для войска маскоўскай дзяржавы баявы парадак. Перадавы полк, вялікі, палкі правай, левай рукі, старажавы полк. Запланаваная і ратацыя камандавання. Галоўным будзе Шуйскі, адзін з самых дасведчаных военачальнікаў маскоўскай дзяржавы. Тым часам войскі ВКЛ на чале з абодвума гетманамі літоўскімі, найвышэйшым гетманам Мікалаем Радзівілам Рудым і польным гетманам Рыгорам Хаткевічам выйшла маршам з Крэва і накіравалася ў раён Лукомля. У лагеры пад Барысавым застаўся чакаць каманды польскі кантынгент наёмнікаў. Гэта рэзерв. Дзякуючы цудоўна арганізаванай выведцы, мы ведаем пра планы праціўніка, колькасць яго войскаў, маршрут руху яго калон, час выхаду і месца сустрэчы груповак. Напэўна, што нашы гетманы абмяркоўваюць магчымыя варыянты дзеянняў і прымаюць рашэнне разбіць праціўніка па частках. Вызначана мяркуемае месца бітвы і тактыка боя. Плануецца нечаканы напад на ворага, якому не даць магчымасці развярнуцца ў баявы парадак. Але аб усім па парадку. Параўнаем сілы бакоў. Праціўнік. Трэба адзначыць, што маштабы зімовага пахода маскоўскага войска ўражвалі. Кожная з двух груповак праціўніка паасобку колькасна перавышала ўсе нашы агульныя сілы і ў выпадку аб'яднання варожых сіл пад Оршай гэта перавага яшчэ больш павялічвалася. Забягаючы наперад, адзначу, што аб'яднацца маскоўцы не паспеюць і рашаючая бітва адбудзецца супраць адной групоўкі, той, што рушыла з Полацка. Пра дакладную колькасць маскоўскіх ваяроў у той групоўцы сказаць цяжка. Вялікі разбег у лічбах. З тых тагачасных крыніц, якія захаваліся, маем наступную інфармацыю. Паводле хронік Мацея Страйкоўскага і Марціна Бельскага з Полацка ў накірунак Оршы выйшлі 30 000 чалавек. Удзельнік бітвы польны гетман Рыгор Хаткевіч у лісце да сваіх сыноў пісаў пра 25 000 маскавітаў. Найвышэйшы гетман Мікалай Радзівіл Руды ўжо на наступны дзень пасля бітвы напісаў пра 17-18 000 чалавек у войску праціўніка. Сучасныя расійскія даследчыкі паставіліся крытычна да гэтых крыніц і прапанавалі свае лічбы. 5000 ваяроў, дваранаў і дзяцей баярскіх, без уліку баявых халопаў, слугаў, пасочных, абозных. Таму тут можна смела гэту лічбу памножыць на 2 або нават на 3. Атрымліваецца 10-15 000. Лічбы зусім немалыя, моцная сіла. Дарэчы, колькасць ваяроў той групоўкі, якая выйшла са Смаленска, значна большая. Там лічбы, паводле пералічаных вышэй крыніц, сягаюць ажно да 60 000 чалавек. Напэўна, што значна завышана, але да лёсу той групоўкі князёў сярэбраных і татарскіх царэвічаў мы яшчэ сёння вернемся. А цяпер пераносімся ў апошнія дні студзеня 1564 года на зімовую дарогу, якая вядзе з Полацка ў накірунку Оршы. Па дарозе рушыць войска Пятра Шуйскага. Войска коннае, мае вялізны абоз. Колькасць вазоў і саней ад 3 до 5 000. Паход арганізаваны з рабаўнічымі мэтамі. Буйной узброенай сутычкі не прадугледжваецца, таму вазы прызначаюцца для складавання нарабаванай маёмасці, прадуктаў харчавання, амуніцыі і перавозу каштоўных палонных, захопленых сярод мясцовага насельніцтва. Маршрут абраны па дарозе ўздоўж левага берага ракі Ула. Наперадзе мусяць рушыць дазоры і авангард, або Ертаул, як яго назвалі тады ў Масковіі, у выглядзе мабільнага атрада з найбольш падрыхтаваных ратнікаў. Затым палкі, перадавы, вялікі
і старажавы. Нагадваю, што на двары зіма, шырыня коннай калоны ад 3 до 5 ваяроў. Частка зброі і металічных даспехаў знаходзіцца ў вазах, але гэта не значыць, што маскоўцы зусім безабаронныя. Цегеляі, неметалічныя даспехі, лукі, шаблі, канчары, баявыя сякеркі, іншая халодная зброя пры сабе. На вазах вязуць доўгія дзіды, рагаціны, ручніцы пішчалі, гарматы з боезапасам і цяжкае ахоўнае ўзбраенне. Металёвыя даспехі на марозе не грэюць, нават наадварот, таму тут усё лагічна. Заўважу, што агульнага абозу няма, за кожным палком едуць свае міні-абозы. Перадавым палком камандуе Захарый Пляшчэеў, ваявода Пётр Шуйскі у сярэдзіне калоны на чале вялікага палка. Галоўную сілу праціўніка складае конніца. Пяхота ёсць, але пра яе дакладную колькасць нешта сказаць цяжка. Вядома, што на вазах везлі гарматы. Як бачым, артылерыя у маскоўцаў была. Пра версіі аб колькасці групоўкі Шуйскага я ўжо сказаў вышэй. Абіраю варыянт 10-15 тысяч ваяроў. Войска Вялікага княства Літоўскага. Што з колькасцю? Марцін Бельскі пісаў пра 10 тысяч ваяроў. Папскі нунцый Джаванні Камендоне згадваў, што непрыяцельскаму войску супрацьстаяла 6 тысяч ліцвінаў. Мацей Страйкоўскі напісаў, што нашы гетманы мелі не больш чым 4 тысячы да бою здатных. У любым выпадку амаль усе крыніцы пацвярджаюць, што наша войска ў колькасным складзе было меншым, чым войска праціўніка. Я абіраю варыянт ад 4 до 6 тысяч. Галоўную сілу складала конніца, як найманая, 5 рот па 200 коннікаў, так і паспалітае рушэнне. Але былі і падраздзяленні драбаў, пяхотнікаў. Была і артылерыя, імаверна, што лёгкая для палявога бою, але да пачатку бітвы яна не паспее, як, дарэчы, і нашы пяхотнікі. Узбраенне стандартнае для таго часу: дзіды, шаблі, кісцені, канчары, сякеры, рагаціны, булавы, значная частка драбаў узброена агнепальнай зброяй, рушніцамі. Значную сілу уяўляла гусарская конніца, узброеная доўгім да 5 метраў даўжынёй дзідамі. Некаторыя крыніцы паведамляюць аб наяўнасці падчас ульскай бітвы крылатых вершнікаў, але, наколькі мне вядома, пазнавальныя ўсім крылы за спінамі гусараў з'явіцца ў экіпіроўцы пазней, а пакуль птушыныя крылы можна было ўбачыць толькі на тарчах. На чале нашага войска адразу 2 гетманы: найвышэйшы Мікалай Радзівіл-Руды, галоўнае камандаванне, і польны Рыгор Хаткевіч. Такім чынам, маем прыкладна вось такі расклад сілаў перад боем. Асобна адзначу прысутнасць на тэатры баявых дзеянняў польскага кантынгента, які так і не прыме ўдзелу ў будучай бітве. Палякі нават пакрыўдзяцца на ліцвінаў і будуць наракаць, што іх наўмысна затрымалі ў далечыні ад месца баявых дзеянняў, каб не дзяліцца вынікамі перамогі. Але гэта будзе ўжо пасля бітвы. Месца бітвы. Тут пераважная колькасць даследчыкаў схіляецца да поля, якое знаходзіцца на поўнач ад вёскі Іванск, так званае Іван-поле. Менавіта на гэтай прасторы і адбылося галоўнае сутыкненне ваюючых бакоў. Некаторую блытаніну уносяць розныя назвы бітвы. Давайте паспрабуем разабрацца. Ведаю мінімум 5 варыянтаў. Бітва на Уле, бітва пад Улай, Ульская бітва, бітва на Іван-полі, Чашніцкая бітва або бітва пры Чашніках. Бітва на Уле. Тут галоўнай геаграфічнай прывязкай з'яўляецца рака Ула, а дакладней яе левы бераг. Калі галоўны этап сечы адбываўся на абмежаваным участку на полі, то другі этап, гэта пераслед уцякаючага праціўніка, збольшага маскавіты уцякалі ўздоўж берага ракі. Сустракаў інфармацыю, што Ула была зацягнута тонкім льдом, таму пры ўцёках некаторыя маскоўскія ратнікі праваліліся і знайшлі ў яе водах сваю смерць. Бітва пад Улай. Тут размова ідзе ўжо не пра раку, але пра мястэчка Ула, якое, дарэчы, знаходзіцца на левым беразе заходняй Двіны пры ўпадзенні ў яе прытока Ула, і гэта ўжо правы бераг Улы, супрацьлеглы ад месца бітвы. Тагачасныя крыніцы згадваюць, што пагоня за ўцякаючым праціўнікам расцягнулася на 5 літоўскіх міль, каля 40 кіламетраў, а гэта якраз прыблізна адлегласць ад Іванска да Улы. Але я не ўпэўнены, што правільна бітву звязваць з населеным пунктам Улай, які знаходзіцца на такой вялікай адлегласці ад пабаявішча. Магчыма,
Тут прысутнічае банальная памылка. І ўся справа ў няправільным ужыванні прыназоўнікаў на і пад. На улі, на рацэ, пад улай, пад мястэчкам. Ульская бітва. Тут галоўнае зразумець, да якога геаграфічнага аб'екта прывязка. Вышэй я ўсё патлумачыў. Калі прывязка да ракі, то ўсё ок. Бітва на Іван-Полі. Гэта версія назвы нярэдка сустракаецца ў тагачасных крыніцах. Выкарыстоўваюць яе і некаторыя сучасныя беларускія гісторыкі. Напрыклад, Міхась Чарняўскі. Ёсць у мяне яго класная дзіцячая кніга «10 бітваў». Тут усё слушна. Прыкладна тут поле бітвы і бліжэйшае да поля сяло Іванск. Вось і атрымліваецца бітва на Іван-Полі. Чашніцкая бітва або бітва пры чашніках. Гэты варыянт нярэдка сустракаецца ў расійскай і нашай гістарыяграфіях. Ад мястэчка Чашнікі да поля боя пад Іванскам каля 8 кіламетраў. Войска ВКЛ, каб пераняць калону праціўніка, рушыла менавіта ў напрамку Чашнікаў, а ўжо затым насустрач ворагу. Як бачым, таксама мае права на жыццё. Але асабіста мне пасуе першы і трэці варыянт. Бітва на Улі або Ульская бітва. Таму буду надалей іх і прытрымлівацца. Вось мы і наблізіліся да рашаючых падзей. На жаль, пакуль не прыдумалі машыну часу, каб была магчымасць усё ўбачыць на свае вочы. Але засталося даволі шмат рознабаковай інфармацыі, абапіраючыся на якую паспрабуем рэканструяваць ход бітвы. 26 студзеня 1564 года. Раніца. Галоўныя сілы войска ВКЛ выйшлі з Лукомля. Можна сказаць, пераначавалі побач з папялішчам. Гэты былы галоўны горад Лукомскага княства быў летась разрабаваны, а затым спалены маскоўцамі. Замак разбураны, а мясцовыя жыхары вывезены ў палон. Наша войска рушыць на Чашнікі. Насустрач маскоўскай групоўцы, калона якой тым часам расцягнулася ад 10 до 15 кіламетраў па дарозе ўздоўж левага берага Улы. Днём раней частка нашых сіл на чале з Філонам Кмітам, Юрыем Осцікам, Андрэем Капустай і Калейнікам Тышкевічам паскакала ў бок Оршы насустрач іншай групоўцы праціўніка, напэўна, больш для выведкі і прыкрыцця ад нежаданага ўдару па войску ВКЛ з тылу. Адкрытага боя не плануецца, сілы шматкроць няроўныя. Полудзень. Войска ВКЛ ужо ў Чашніках. Праціўнік набліжаецца. Імаверна, што найвышэйшы гетман Мікалай Радзівіл-Руды праводзіць кароткую вайсковую раду. Не будзе лішнім назваць вам імёны нашых камандзіраў. Тут усе свае. На чале наёмных рот таксама стаяць мясцовыя. Яны гэтыя наёмныя роты і набіралі. Прысутнічае пляменнік палявога гетмана Рыгора Хаткевіча Ян Геранімавіч. Успомніце мінулую лекцыю, гэта той самы Ян Хаткевіч на карціне Матейкі Люблінская унія, які выказваў свой горыч з-за частковай страты суверэнітэту Вялікага княства. Раман Сангушка, Богдан Саламярэцкі, Богуш Карэцкі, Мікалай Сапега, Юрый Зяновіч, Рыгор Бака, Баркулап Корсак, Юрый Тышкевіч, многія з іх прадстаўнікі беларускіх земляў. Мікалай Радзівіл-Руды ўпэўнены ў поспеху, ён нават узяў у паход свайго малодшага сына Крыштофа, які яшчэ падлетак, 17 гадоў. Вось так Крыштоф Радзівіл-Пярун будзе выглядаць, калі зойме пасаду гетмана Вялікага. Але гэта будзе пазней, а пакуль гэта яго першы баявы досвед. Рашэнне прынята. Атакаваць ворага бліжэй да вечара, напад здзейсніць нечакана. Наперад павольна выдвигаюцца дзве роты ротмістраў Рыгора Бака і Баркулаба Корсака. Задача – выявіць непрыяцельскія дазоры і выцягнуць на сябе авангард праціўніка. Сонца ўжо пабывала ў зеніце. Зімовы дзень кароткі. А 17 гадзіне пачне хутка цямнець. Праціўнік спыняе калону, якая расцягнута на некалькі кіламетраў, і абірае месцы для начнога прывала. Частка вазоў і саней мусіць стаць кошамі на полі. Кожны полк размяшчаецца асобна. Трэба развесці вогнішчы, арганізаваць прыём ежы, усё будзённа. Але наперадзе, там, дзе авангард і дазоры, раптам чуюцца гукі боя. Трэба неадкладна прымаць рашэнне, але калона непамерна расцягнута, да галоўнага камандзіра Пятра Шуйскага ляціць пасыльны, мо ўжо варта разварочвацца ў баявы парадак. Бой нашых двух рот з авангардам праціўніка імкліва набірае моц.
Дозоры противника знішчаны, бой конны, наши силы уводятся поступово. На дапамогу отправляется еще 2 роты Богдана Соломярецкага и Миколая Сапеги. Головная задача выконана. Передовые силы маскоўцаў оттягнуты на себе. Тем часом у тылу на правом фланзе противника на великое поле под Иванском с Хмызняку и Яров порослых кустоўем ручаями вытекают тяжко узброенные гусары, якія на вачах маскоўцаў імкліва шыхтуюцца ў асобны гуф. Камандуе гэтым працэсам польны гетман Рыгор Хаткевіч. Частка харугваў паспалітага рушэння і пяхотнікі разам з найвышэйшым гетманам Радзівілам Рудым яшчэ толькі на падыходзе. Марудзіць нельга. Рыгор Хаткевіч прымае рашэнне неадкладна атакаваць. Ён праязджае перад фронтам сваіх пашахтаваных гусараў і, цытата з яго ўспамінаў, звяртаецца з кароткім словам да войска, узрушае ўсіх і вядзе ў бітву. Асноўныя сілы маскоўцаў у разгубленасці. Яны не чакалі на поле з'яўлення праціўніка, бо недзе наперадзе чуецца бой іх авангардных сіл. Адкуль тут узяліся тыя ліцвіны? Але ўжо позна аб нечым думаць. На маскоўцаў, узнімаючы капытамі снег, ляціць лава коннікаў, ашчэраная доўгімі дзідамі. Удар, трэск пераломленай зброі, прабітыя лёгкія даспехі, хлюпанне крыві, роў мужчынскіх глотак, ржанне коней. Сілы праціўніка на гэтым участку меншыя за нашы, таму што маскоўцы расцягнуты уздоўж дарогі, але ўвязвацца ў рукапашную сечу пакуль не варта. Тыя цяжкія гусары, якія атакавалі першымі, сыходзяць у бок. На праціўніка абрушваецца новы капійны удар. Маскоўцы завагаліся, пачынаецца рукапашны бой. Перадавы полк праціўніка амаль знішчаны. Яго камандзір баярын Захар Пляшчеў сцягнуты з каня, скручаны і захоплены ў палон. З кожнай хвілінай становіцца ўсё цямней. У стане ворага ўзнікае паніка, у бой уступаюць сілы вялікага палка, але яны расцярушаны і дэзарыентаваны. Галоўнакамандуючы полацкай групоўкай ваявода Пётр Шуйскі збіты з каня і лёгка паранены. Падвярнуўшы рукамі футра, ён бяжыць у бок бліжэйшага леса, дзе знаходзіць паратунак. Дваране і дзеці баярскія разам са сваімі баявымі халопамі, перакульваючы сваіх жа паплечнікаў, кідаюцца на ўцёкі. Да нас нарэшце далучаюцца свежыя сілы на чале з Радзівілам Рудым. Конныя харугвы паспалітага рушэння роты пяхотнікаў драбаў. Польны гетман аддае загад на неадкладны пераслед уцякаючага праціўніка. Не даць апамятацца. Драбы кідаюцца на абозы, тут нават няма рукапашных сутычак. Праціўнік або здаецца без бою ў палон, або хаваецца ўцёкамі пад прыкрыццём начной цемры, якая імкліва паглынае ўсё наўкола. Шляхецкае апалчэнне яшчэ на працягу 40 кіламетраў пераследуе уцякаючага праціўніка, які бяжыць па дарозе або хаваецца ў бліжэйшых лясах. Верагодна, што пагоня спыняецца ў раёне мястэчка Ула, а таксама на берагах Крывіцы, прытока ракі Ула. Рэшткі маскоўскіх ратнікаў рознымі шляхамі дабіраюцца да Полацка, адкуль 4 дні таму назад яны з помпай выходзілі ў вялікі заваявальны паход. Страты. Лічбы нават з улікам зразумелага перабольшвання у ворага і заніжэння ў сябе вельмі красамоўныя. У нашым войску загінула 22 ваяры, 700 чалавек паранена. Іншых лічбаў не маем. З тых, што захаваліся, я бы дадаў яшчэ 50 маскоўцаў, якія ваявалі на нашым баку, але былі пасечаны з-за таго, што іх пераблыталі з ворагам. Форма адзення падвяла. Зноў жа трэба разумець, што лічбы нашых стратаў былі значна заніжаны, каб падкрэсліць моц нашай зброі. У маскоўскім войску не менш за 9000 забітымі. Заўважу, што гэтыя лічбы паведаміў найвышэйшы гетман літоўскі Мікалай Радзівіл Руды. Чым больш праходзіла часу ад той бітвы, тым больш павялічваліся лічбы забітых маскоўцаў. 16 000, 18, 25, 30, 45 000. Храніст Мацей Страйкоўскі ў 1573 годзе, праязджаючы праз месца бітвы, бачыў там вялікі стог, складзены з чалавечых костак, напэўна, зроблены мясцовымі сялянамі. Дапускаю, што палеглыя маскоўскія жаўнеры былі ўсё ж пахаваныя ў брацкіх магілах, але не глыбака. А косткі на паверхні з'явіліся пасля земляных прац. Можа, сяляне поле пераворвалі, а можа, звяры раскапалі. Дарэчы, пра косці ваяроў узгадвае і паэт Ян Радван, які напісаў гэтыя радкі праз 2 дзесяцігоддзі пасля ульскай перамогі. Нават цяпер навакольныя землі крывёю ільсняцца, часам з-пад плуга аратая пырскаюць косці людскія, памятка даўніх падзей, падзіўлення вялікага вартых.
Калі верыць тагачасным маскоўскім летапісам, у маскоўскім войску загінула ад 150 до 700 чалавек. Ведаеце, гэта таксама немала, улічваючы, што гэта лічба верагодна без уліку баявых халопаў. Важнымі стратамі для праціўніка стала тое, што быў знішчаны або ўзяты ў палон амаль увесь камандны склад яго войска. Асобна варта спыніцца на акалічнасці смерці ваяводы Пятра Шуйскага, які, атрымаўшы раненне і згубіўшы свайго каня, пешшу дабраўся да бліжэйшай беларускай вёскі, дзе сустрэў мясцовага селяніна, якому паабяцаў добрыя грошы, калі той завязе яго ў Полацк. У выніку маскавіт атрымаў ззаду сякерай па галаве і быў абрабаваны. Забралі тоўсты залаты ланцуг, што вісеў на яго шыі. Труп ваяводы пазней знайшлі ў калодзежы. Знайшлі і таго селяніна. І ведаеце, Мікалай Радзівіл Руды загадаў пакараць гэтага селяніна смерцю. Адсеклі галаву. За марадзёрства. Вось так. А цела Пятра Шуйскага пераапранулі, паклалі ў труну і завезлі ў Вільню, дзе пахавалі з вайсковай пашанай. Ініцыятарам гэтага быў Мікалай Радзівіл Руды, які нават прысутнічаў на пахаванні маскоўскага военачальніка, свайго праціўніка ў бітве на Улі. Перад тым, як прыступіць да падвядзення вынікаў ульскай бітвы, давайце даведаемся, што там адбылося з іншай буйной маскоўскай групоўкай, якая рушыла да нас са Смаленска. Тут абышлося без узброенага сутыкнення. Перамаглі без бою. Як? Пасля разгрома групоўкі Пятра Шуйскага ў гетманскім штабе былі падрыхтаваныя адмысловыя лісты з пералікам забітых і ўзятых у палон маскоўцаў. Нават і лішняга прыпісалі для большай вагі. Лісты быццам бы накіроўваліся Філону Кміту, камандзіру атрада, які пільнаваў за смаленскай групоўкай. Там яшчэ паведамлялася, каб Кміта чакаў хуткага падыходу вялікага войска ВКЛ, каб вораг цвёрда пераканаўся ў нашым далейшым наступленні. Цытата з успамінаў Рыгора Хаткевіча. Лісты напісалі і зрабілі так, каб яны трапілі ў рукі праціўніка. Усё атрымалася, як па нотах. Пасыльныя былі схоплены маскоўскім дазорам, лісты прачытаныя, у лагеры князёў сярэбраных і татарскіх царэвічаў пачалася паніка. У выніку маскавіты спачатку пасеклі, а затым спалілі свой абоз, каб не абцяжарваў рух пры хуткім адступленні і каб не дастаўся ворагу. І на дзіва хутка вярнуліся пад Смаленск, спаліўшы па дарозе некалькі нашых вёсак. А вось як пра гэту падзею напісаў наш летаписец. «Послышавши о нашем войску до себе тягнучи, повтекали, возы и сани порубали, и тягиню покинувши, и сами навьюки складшися, вскок побегли до своей земли, и яко за 3 дня у Смоленска стали». А вось вельмі характэрныя паэтычныя радкі Яна Радвана пра гэту ж падзею. «Толькі дайшла тая чутка да слыху, ахопленых страхам, бледных маскоўцаў, што, бач, адбылася такая параза. Тут жа даюць лататы, уцякаюць куды толькі могуць, гэтак імкліва алень па пагорках спічастых імчыцца, чуючы рыканне льва, дзе гірканскія стромкія горы. Гэтак бягуць маскавіты, ні слова, ні гонар, ні нават страх перад лютым тыранам, нішто іх цяпер не спыняе». Цяпер пра галоўныя вынікі. Па-першае, знішчана і ўзята ў палон значная колькасць жывой сілы праціўніка, у першую чаргу яго камандны склад. Тым самым перакрэслены планы маскоўцаў на паход у цэнтральныя землі Вялікага княства Літоўскага. А гэта землі, дзе жылі продкі беларусаў. Захаваныя жыцці мірнага насельніцтва, абаронены гарады і сёлы ад разбурэння. Важны вынік. Па-другое, перамога мела вялікае псіхалагічнае значэнне для грамадства ВКЛ, якое пасля страты Полацка знаходзілася ў прыгнечаным стане. Пасля ульскай перамогі настроі грамадства можна смела характарызаваць такім вядомым сучасным лозунгам «Верым, можам, пераможам». Па-трэцяе, разгром маскавітаў на Уле даў моцныя аргументы патрыётам Вялікага княства Літоўскага ў іх змаганні супраць польскай экспансіі. Увага дзяржаўнай прапаганды Вялікага княства Літоўскага акцэнтавалася на тым, што ліцвіны справіліся з маскоўцамі ўласнымі сіламі, без дапамогі палякаў. У выніку на 5 гадоў затрымалася падпісанне уніі аб аб'яднанні ВКЛ у саюзную дзяржаву з Польшай. Дробязь, але як ёсць. Па-чацвёртае, перамога мела вялікае ваенна-стратэгічнае значэнне.
Пасля Улы маскоўцы не рашаліся болей ісці ў глыб тэрыторыі ВКЛ і ўступаць у адкрыты бой вялікімі сіламі да 17 стагоддзя. Красамоўную выснову на гэты конт зрабіў аўтар хронікі літоўскай і жамойцкай, якая была напісана на старабеларускай мове. А маскаль сядзеў ціха ад таго часу. Гэта значыць ад часу ульскай бітвы. Можна было б скончыць падвядзенне вынікаў гэтай трапнай фразы беларускага летапісца, але укінем лыжку дзёгцю ў бочку мёда. На жаль, гэту лакальную перамогу не выкарысталі напоўніцу. Войска ВКЛ не здолела адабраць у праціўніка Полацк і іншыя захопленыя землі. Мне гэта нагадала падзеі 1514 года, калі пасля разгрома маскоўскага войска пад Оршай мы не здолелі вызваліць Смаленск. На жаль, гісторыя паўтарылася. Разважаючы пра вайсковае майстэрства нашых военачальнікаў, гетманаў Радзівіла Рудога і Хаткевіча, адзначу наступнае. Арганізацыя разведкі. Нашы шпегі былі паўсюль. Праваслаўны святар з Полацка, полацкія мяшчане, беларускія сяляне. Усе дзейнічалі як прафесійныя выведнікі. Дзякуючы ім, штаб войска ВКЛ валодаў дакладнай інфармацыяй аб колькасным складзе праціўніка, яго планах, маршрутах перамяшчэння. Плюс добра спрацавала вайсковая выведка непасрэдна перад сутыкненнем з праціўнікам, што дазволіла камандзіру выбраць прыдатнае месцы, каб заспець ворага знянацку. Прымяненне ваеннай хітрасці як аднаго з галоўных прынцыпаў вайсковага майстэрства выкарысталі нашы военачальнікі супраць колькасна моцнай смаленскай групоўкі праціўніка. Тут атрымалася, як некалі напісаў старажытна-кітайскі філосаф Сунь Цзы, лепшае з лепшых заваяваць армію праціўніка не змагаючыся. Адзначу таксама высокі ўзровень арганізацыі дэзінфармацыі непрыяцеля. Калі казаць непасрэдна пра бой на Уле, то гэта прыняцце смелага рашэння аб нечаканым нападзе ў начных умовах на праціўніка, які не гатовы да боя, улічваючы, што сілы маскоўцаў былі ў разы большыя, вельмі правільнае рашэнне. У адкрытым палевым баі шансаў на перамогу было б значна менш. Таксама хачу звярнуць вашу ўвагу на тое, што адразу пасля бітвы з падачы найвышэйшага гетмана Мікалая Радзівіла Рудога была распаўсюджана інфармацыя не толькі пра страты сваей праціўніка з перабольшваннямі стратаў праціўніка і з заніжэннем сваіх загінулых. Тут усё лагічна, так рабілі ўсе палкаводцы. Але цікава тое, што рэтушаваўся нечаканы напад на групоўку Шуйскага. Наадварот, пісалі, што маскавіты паспелі пашыхтаваць свой баявы парадак. Навошта? Каб паказаць, што войска ВКЛ настолькі моцнае, што ў адкрытым баі здолела разбіць грознага праціўніка, сілы якога былі шматкроць большыя. Гэта быў такі закід у тым ліку Польшы, што ВКЛ можа справіцца з моцным праціўнікам і без вас. Калі казаць пра нацыянальны складнік войска ВКЛ, якое ўдзельнічала ў бітве на Уле, то тут колькасна пераважалі продкі беларусаў і украінцаў. Ульскую бітву можна параўнаць з Клецкай бітвай 1506 года, дзе нашых продкаў у войску таксама было шмат. Але пасля Клецка захавалася мала прозвішчаў, а вось Ула пакінула даволі багаты матэрыял. Літаральна на днях прачытаў гістарычныя запіскі беларускага пісьменніка Фёдора Еўлашоўскага «Ураджэнца Ляхавіч» на Берасцейшчыне. Гэты твор, напісаны на старабеларускай мове, лічыцца помнікам мемуарнага жанру нацыянальнай літаратуры эпохі позняга рэнесансу. Я быў прыемна здзіўлены, калі даведаўся, што Фёдор Еўлашоўскі ў 18гадовым узросце удзельнічаў у бітве на Уле, пра што сам і напісаў. Я быў першы раз на вайне, дзе і бітва закончылася перамогай нашых над Масквою. У 1564 годзе месяца студзеня 26-го дня на Іван-Полі над ракою Улаю. Бітва закончылася перамогай нашых. Пералічу вам толькі некалькі асоб з ліку тых самых нашых, якіх узнагародзілі пасля ульскай перамогі. Аскерка Рыгор Мялешкавіч з полацкіх земляў атрымаў вёску ў мазырскім старастве за подзвіг, здзейснены падчас шпегаўства перад бітвай. Вось ён, прадстаўнік вайсковай разведкі. Цяліца Богдан Васильевич з полацкіх земляў атрымаў ва ўзнагароду 2 вёскі ў Віленскім ваяводстве за шпегаўскую дзейнасць перад бітвай і захоп каштоўнага палоннага, сына вядомых людзей баяраў. Мацкевіч Пятро за заслугі ў бітве, дзе быў моцна паранены, атрымаў службу ў вёсцы Чарніковіча ў Наваградскім павеце. Голуб Андрэй
па-геройску збіў з каня ваяводу Захарыя Пляшчэева, камандзіра перадавога палка маскоўцаў, і прывёў таго да гетманаў. Падзякі і зямельныя адорванні за адзнаку ў бітве атрымалі Грыгорый Бака, Максіміліян Чапля, Баркулап Корсак, Якуб Асінскі, Мікалай Станкевіч, Іван Шарамет і іншыя. Цяжкае раненне атрымаў у баі чачэрскі стараста-ротмістр Юрый Зяновіч, рота якога панесла самыя значныя страты. Тут лічу патрэбным у чарговы раз прадэклараваць вам некалькі паэтычных радкоў паэта ВКЛ, сучасніка тых самых падзей Яна Радвана. Вечар пагоркі пакрыў, ды адкладу для бітвы не будзе. Мужны Зяновіч звярнуўся да тых, хто сабраў свой рыштунак. Гэй, хто са мною, сябры? Хто на ворага першы памчыцца? Прагну цяпер, каб мяне гэтым першым у бітве лічылі. Ну што, браткі беларусы, ці варта нам ганарыцца сваімі слаўнымі продкамі, подзвігі якіх услаўлены паэтамі? Тагачаснай паэзіі ў сённяшняй размове як ніколі шмат. Дарэчы, пра паэтаў вы не забыліся пра тэстапытанку. Там якраз пытанне на гэту тэму. У якім сярэднявечным паэтычным творы узгадывалася Ульская бітва 1564 года? А. Песня пра зубра. Б. Радзівіліяда. С. Пруская вайна. Д. Гутарка аднаго паляка з маскавітам. Скажу адразу, што ульскі трыумф нашага войска меў дастаткова вялікі розгалас па ўсёй Еўропе. Пра бітву пісалі храністы. Была змешчана інфармацыя ў тагачасных газетах у Германіі, Італіі і Прусіі. Пісалі пра гэту падзею і ў вершаваных формах. На жаль, наш паэт-лацініст Мікола Гусоўскі памёр за 3 дзесяцігоддзі да бітвы на Уле, таму ў сваім знакамітым творы «Песня пра зубра» пра гэту падзею напісаць не мог. Аўтар эпічнай гістарычнай паэмы «Пруская вайна» Ян Вісліцкі памёр яшчэ раней за Гусоўскага. Пісьменнік, паэт, гісторык, пісар вялікі літоўскі Гальяш Пільгрымоўскі, родам з Ашмяншчыны, нарадзіўся якраз у год Ульскай бітвы і добра пра яе ведаў, але ў сваім вершаваным сатырычным творы, напісаным у выглядзе дыялога на польскай і беларускай мовай пад назвай «Гутарка аднаго паляка з маскавітам на маскоўскім замку ў годзе 1601» пра Улу не ўзгадваў. А вось лацінамоўны паэт ВКЛ Ян Радван напісаў паэму «Радзівіліяда» або пра жыццё і подзвігі бессмяротнай памяці, учыненыя з найвялікшай славай найсвятлейшага князя Мікалая Радзівіла, дзе ўся трэцяя частка паэмы прысвечана апісанню бітвы на Уле. Правільны адказ Б. Радзівіліяда. Дарэчы, некалькі радкоў з гэтай паэмы, надрукаванай у далёкім 1592 годзе, я вам падчас гэтай лекцыі размовы сёння дэклараваў. І ў дадатак. Разглядаючы падзеі 13-16 стагоддзяў, я даволі часта спасылаюся на працы гісторыка і паэта Мацея Страйкоўскага. Вельмі каларытная асоба. Паляк, які асноўную частку жыцця пражыў у ВКЛ, дзе, па меркаванні некаторых даследчыкаў, падчас вайны з Масквой пад выглядам падарожніка аб'язджаў дзяржаўную мяжу з мэтай збору разведвальнай інфармацыі. Такіх у той час называлі раскунамі ці шпегамі. Карацей, ваенную справу ведаў. Дык вось Страйкоўскі прысвяціў Ульскай бітве асобны паэтычны твор. Гэта паэма стала сапраўдным гімнам, які услаўляў трыумф ліцвінаў над маскоўцамі. Твор доўгі час быў невядомы. Адносна нядаўна, дзякуючы намаганням, у тым ліку і беларускага гісторыка Алега Дзярновіча, гэта надзвычай цікавая наратыўная крыніца, прысвечаная Ульскай бітве, стала даступнай навукоўцам. Поўная назва твора даволі вялікая, але інфарматыўная. Верш аб паразе 30 000 маскавітаў з князем Пятром Шуйскім, ваяводам Полацкім, у полі Іванскім, над Улаю ракою пры дзеяннях і кіраванні яснавяльможнага пана Мікалая Радзівіла на біржах і дубінгах, князя, гетмана найвышэйшага войска Вялікага княства Літоўскага і пры важным камандаванні яснавяльможнага пана Рыгора Хаткевіча, пана Віленскага і пільнага гетмана польнага войска ў года збаўчага нараджэння Хрыста Господа 1564 студзеня. У гэтай паэме апісваецца ўвесь працэс бітвы ад моманту выступлення ў паход маскоўскіх войскаў на чале з Шуйскім да сустрэчы іх з войскам ВКЛ 26 студзеня
1564 года і пераследам апошніх рэшткаў маскоўскага войска, а таксама адступленнем іншай маскоўскай групоўкі на чале з князямі сярэбранымі. Якая памяць захавалася аб бітве? 3 камяні, якія не так проста і знайсці. Усталяваныя яны на меркаваным месцы бітвы. Побач з камнямі драўляны крыж у памяць аб загінулых ваярах. Таксама некалькі зжаўцелых аркушыкаў на сцяне школьнага музея мясцовай іванскай школы. Вось, напэўна, і ўсё. Што прачытаць? Ула. Кніга з серыі «Славутыя бітвы». Аўтар гістарычнага нарыса беларускі гісторык Андрэй Янушкевіч, напісана ў даступнай навукова-папулярнай форме. Класная кніжка. Манаграфія Андрэя Янушкевіча «Інфлянская вайна». Там асобны раздзел прысвечаны Ульскай бітве. Гэта ўжо навуковае выданне, але цікава будзе не толькі спецыялістам. Таксама рэкамендую змястоўны навуковы артыкул літоўскага гісторыка Раймонды Рагаўскеня «Крыніцы па бітве на Уле 1564 года. Верагодны сцэнарый падзей». Артыкул змешчаны ў спецыялізаваным нумары часопіса «Архе», нумар 6 за 2012 год, які называецца «Вайсковая гісторыя Великого княства Літоўскага». Пра што помніць? Бітва на Уле – гэта вялікі трыумф нашых продкаў. Памятаць аб гэтым святы абавязак кожнага беларуса. Ведаеце, я недарэмна цытаваў вам столькі вершаваных радкоў. Яны былі напісаныя па гарачых слядах сучаснікамі той бітвы. Нашыя прадзеды вельмі ганарыліся гэтай перамогай і помнілі пра яе. Упэўнены, што калі ва ўзброеных сілах Рэспублікі Беларусь з'явіцца новая сістэма ведамасных узнагарод, то адзін з медалёў павінен называцца Ула 1564. І вайскоўцу, які атрымае гэту ўзнагароду, не трэба будзе тлумачыць, што гэта за слова, што за лічба. Вось і ўсё, даражэнькія. Але з Ульскай бітвай нам развітвацца яшчэ рана. Наступным героем нашага адукацыйнага курса будзе найвышэйшы гетман літоўскі Мікалай Радзівіл-Руды, той самы, які здзейсняў агульнае камандаванне нашым войскам падчас бітвы на Уле. Вельмі цікавая асоба. Шчыра дзякую за ўвагу, падпісвайцеся самі і прапаноўвайце гэта зрабіць вашым знаёмым. Стаўце падабайкі, пішыце каментарыі, падтрымлівайце гэты праект словам і справай. Гэта вельмі патрэбна для Беларусі. Падзяка ўсім фундатарам канала, спонсарам, патронам, мецэнатам. З вамі быў Віталь Чырвінскі, гонар маю. До новых сустрэч!